Нагрудныя знакі, медалі, падзякі і словы віншавання ў дзень утварэння праваахоўнай службы Гомельшчыны былі адрасаваны дзясяткам яе супрацоўнікаў. У самыя няпростыя часы вартаўнікі парадку самааддана змагаліся за бяспеку людзей. Некаторыя за спакой грамадзяна далі свае жыцці. У святочны для гомельскай міліцыі дзень у музеі ўправлення ўнутраных справ была перададзена шынель супрацоўніка чачэрскага РАУС Івана Балахонава, які паўстагоддзя таму загінуў пры выкананні службовага абавязку. В этом кителе погиб мой отец, заместитель начальника отдела Чечерского отдела милиции в 1966 году. 50 лет мы его хранили, берегли, а сейчас, как бы мне предсталась возможность, мы решили так, передать этот китель в музей УВД, чтобы для молодого поколения он служил символом мужества. Пусть мы дочери его, у него было две дочери, мы не стали офицерами, не смогли продолжить дело отца, но его внуки как бы достойно продолжают дело отца, но не офицеры, но в других службах. Вялікай узнагародай за самаадданную работу для гомельскіх міліцыянераў сёння з'яўляецца рост даверу насельніцтва. Пры гэтым перыядычна фіксуюцца выпадкі, калі звычайныя грамадзяне разам з імі ўстаюць на абарону правапарадку і дапамагаюць затрымліваць злачынцаў. Адзін з такіх людзей – гамяльчанін Анатоль Каротчыкаў. Ён выратаваў сваю суседку і яе маленькую ўнучку ад узброенага злачынцы. За свой гераічны ўчынак мужчына атрымаў прэмію ўправлення ўнутраных спраў. Выйшаў, я ўжо услышаў сразу крыкі. И сразу же забежал в квартиру эту, в соседнюю. Ну, а там уже вот как-то само спонтанно, подсознательно, так вот я все это сделал, задержал и все. Что в той ситуации надо было как-то спасти людей, о том и думал в тот момент. За 97 гадоў міліцыя Гомельшчыны ўмацавалася як устойлівая і надзейная служба ахову правапарадку. У яе складзе 26 тэрытарыяльных падраздзяленняў. Сёння на ўзбраенні супрацоўнікаў сучасная тэхніка і новыя метады працы, якія цвёрда стаяць на падмурку амаль 100-гадовага вопыту папярэдніх пакаленняў міліцыі. В этот торжественный праздник хотел бы поздравить весь личный состав УВД Гомельского госполкома с днём рождения. Пожелать успехов, реализации намеченных планов. Хотел бы, чтобы каждый из сотрудников проникся этим чувством, что УВД насчитывает такой достаточно авторитетный возраст. Я хотел бы пожелать еще раз крепкого здоровья каждому, семейной обустроенности и решения всех поставленных задач. Ганна Ковалева, Максим Савин, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».